Так, спадарня Ксенія, добрый вечар. Першае слово, якое я вам задам, гэта крывасмок. Кривосмок? Не ведаю. Ну вось кроў, ведаеце кроў Кроў. і смок, смокча. Ага. Смокча кроў. Вампир? Ну, амаль. Тамар? Не. Кровопийца, да? Да, правильно, так. Шановная, ідзем далей. Конік. Лошадка. Не, гэта ўвогуле не лашадка. І пра яго песенька ёсць. Да, і пра яго яшчэ песенька ёсць. Абібок. А бибок? Угу. Ну, кажуць вось, ляжыць як абібок. Лежебока. Амаль, яшчэ варыянт ёсць. Які нічога не робіць. Так, лінцяй бездельник, будем так. Смок, самае цікавае беларускамоўнае слово. Смок ляціць, дыхае агнём. Дракон? Правильно.